Ну, я, па-перше, не хацеў бы стаць прэзідэнтам, але што б я змяніў бы, нашы патрабаванні, якія застаюцца, гэта выпусціць усіх палізняволеных, правесці новыя свабодныя выбары, дзе будуць дапушчаны кандыдаты з розных бакоў, і правесці рэформы, якія нас прывядуць у парадак, і мы пойдзем шляхам наших суседзяў, болей развітых эканамічна. Это провокационный вопрос, но так как я представительница молодежи, естественно, я бы в первую очередь дала молодежи намного больше возможностей, которые имеются сейчас. Думаю, што я бы зрабіў тое, што ў нас, на жаль, у грамадстве зараз не вельмі папулярна, тому што, напрыклад, там у ЕС парламенцкая рэспубліка это все зробіць, і парламент это все зробіць. Ну, вот, напрыклад, я бы легалізаваў аднаполыя шлюбы. На жаль, это зараз у нас грамадстве яшчэ так не вельмі падтрымліваецца, але это правільная рэч, да, да якой все паступова імкнуцца, на захадзе ўсё больш краінаў это дазваляюць. Іншыя рэчы як бы можна будзе зрабіць хутка і без мяне, там люстрацыі, парламенцкая рэспубліка, Евросоюз. Это все это можна будзе зрабіць. Слухайце, такія тэарэтычныя пытанні вельмі цікавыя. У першую чаргу я б, канешне, стаў выконваць волю народа. Як прэзідэнт Беларусі у цэлым трэба было б яшчэ не паўторываць памылкі папярэдніх, скажем, не такіх дэмакратычных прадстаўнікоў і аддаваць уладу. Это вельмі жахлівая рэч, і яна паплюжыць душы, але яна теж неабходная. Я бы разорвала все сувязі з Россией, а поставила мур бетонный, а ніякай расійскай мовы полностью, каб была Беларусь, квітнела, каб мы былі беларусамі і беларускамі, каб быў народ. Па-першае, з чаго пачнуцца любыя змены, гэта незалежныя суддзі, незалежныя суды. Калі будуць незалежныя суды, усё астатняе таксама будзе змяняцца. Наверное, пересмотрел бы внешние отношения Беларуси и других государств. То есть с Россией и так далее. Перенастроил бы политику на Запад. Переоборудование судебного корпуса, то есть полностью смещение всех министерских должностей. Вот. Упразднение многих должностей, потому что их очень много. Слишком огромная бюрократия сейчас в Беларуси.